Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Гэта падкаст «Так склалася гістарычна». Я Дзягель Ганна. І гэта навіны за май месяц 2025 году. У гэтым выпуску я раскажу вам пра колькі новых кнігаў, пра абароны кандыдацкіх дысертацый, пра канферэнцыі дзве, пра анонсы археалагічных экспедыцый, некалькі навінаў власна падкасту і адказ на ваши пытанні. Поехали! У мае месяцы выйшла з друку кніга «Шарашова і Пружанскі край. Этнаграфічная, фальклорная, архітэктурная і мастацкая спадчына рэгіёну. Даследаванні і матэрыялы». Гэта зборнік артыкулаў, прысвечаны, уласна кажучы, Шарашову і Пружанскаму краю на самыя розныя тэмы. Агулам складае кніга 400 сторонак, вельмі шмат ілюстрацый і вельмі цікавы змест. Ён падзелены на некалькі тэматычных блокаў. Лакальная гісторыя, сакральная спадчына архітэктуры і мастацтва, этнаграфічная спадчына, фальклорная спадчына і па старонках рэгіянальнай прэсы. Вельмі цікавыя артыкулы. Так, напрыклад, адзін з гасцей нашага падкасту тут надрукаваў артыкул «Хрысціянскія могілкі Шарашова». Альбо таксама госця нашага падкасту Ніна Грыневіч апублікавала артыкул «Фальклор пружаншчын у запісах экспедыцыі 48 года, 1948 года». А Тацяна Володзіна апублікавала артыкул «У гармоніі з сабой і светам» з пружанскіх экспедыцыйных знаходак 2019 года. Гэта толькі тыя, хто вядомы ўжо слухачам падкасту. Таксама я хацела выдзеліць артыкул Горнага Александра «Беларускі нацыянальны рух у пружанскім павеце ў міжваенны перыяд». Насамрэч, артыкул нашмат больш, яны выглядаюць вельмі цікава. Асабліва, я думаю, гэта будзе цікавы артыкул людзям, якія жывуць на Пружаншчыне альбо паходзяць з Пружаншчыны. Цікаўцеся, калі ласка. Трэба адзначыць, што такая вось традыцыя выдаваць зборнікі артыкулаў, прысвечаны нейкім рэгіёнам невялічкім, яна ўжо даволі працяглая, таму добры шлях, мне здаецца, гэта вельмі класны фармат. Наступнае цікавае выданне, пра якое я хацела б расказаць, гэта факсімільнае выданне зборніка вершаў Максіма Богдановича «Вянок». Як вы, пэўна, ведаеце, усе ведаюць, хто такі Максім Богданович, тут не трэба неяк расказваць, але як вы ведаеце, «Вянок» быў выдадзены ў 1913 годзе, больш за 100 год таму, і гэта быў адзіны прыжыццёвы зборнік вершаў Максіма Богдановича, пра які ён сказаў: «Я не самотны, я кнігу маю». І класна, што выдаецца менавіта факсімільнае выданне, тому што значыць факсімільнае? Факсімільнае значыць, оно поўнасцю капіруе вось візуальны выгляд таго арыгінальнага выдання. І цікава, што ўпершыню факсімільнае выданне было выдадзена ў далёкім 1985 годзе. Быў тыраж у 10 000 асобнікаў, які разляцеўся проста імгненна. І вось гэтае выданне 2025 году ўжо 5-е. Гэтым разам тыраж усяго 1000 экземпляраў, таму спяшайцеся набыць, спяшайцеся мець гэта ў сваёй бібліятэцы. І цікавая сюжэтная арка у нас тут адбылася, такая гістарычная арка, гістарычны кола, можна сказаць, потому што грошы на выданне арыгінальнага «Вянку», зборніку вершаў Максіма Богдановича, дала Магдалена Радзівіл, вядомая беларуская мецэнатка, і я так разумею, падтрымала грашыма. І гэтае выданне 2025 году таксама падтрымала прыватная ініцыятыва, як напісана ў Фейсбук, у соцсетках музея. Гэтае выданне адбылося дзякуючы супрацы з медыцынскім цэнтрам «Ладэ». Дзякуй вялікі за падтрымку такога важнага выдання для беларускай гісторыі. Цяпер пагаворым пра абарону дысертацыі. 18 чэрвеня 2025 году у Інстытуце гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук адбудзецца абарона кандыдацкай дысертацыі Сасукевіча Івана Івановича на тэму «Урбанімія Мінска 1793-1991 год». Што такое урбанімія? Адразу у вас можа ўзнікнуць пытанне. І аўтар у першым сказе ўводзіна тлумачыць, што урбанімія – гэта сукупнасць урбанонімаў ці унутрыгарадскіх назваў, якія разам складаюць унікальны, уласцівы толькі нейкаму аднаму населенаму пункту урбанімны ландшафт. То бок, гэта дысертацыя прысвечана таму, як называліся
вуліцы, завулкі, плошчы, праспекты, паркі, скверы, прадмесці, пасёлкі, мікрараёны, раёны у Мінску ва ўказаныя храналагічныя межы. Вельмі цікавая работа, тым больш, што гэта сталіца нашай дзяржавы і вельмі вялікая цікаўнасць як у жыхароў, так і у турыстаў да таго, як называліся тыя ці іншыя аб'екты. Аўтар указвае ў высновах, што фарміраванне ўнутры гарадскіх назваў адбывалася двумя спосабамі: аўтаномным і інстытуцыянальным. То бок аўтаномныя гэта калі назвы спачатку даваліся жыхарамі гораду, а потым яны нейкім чынам пісьмова фіксаваліся. Альбо інстытуцыянальны спосаб гэта калі ад пачатку назву нейкаму гарадскому аб'екту давала дзяржава. Ну і ён азначае, што калі першапачаткова з канца 18 стагоддзя дамінавалі, можна сказаць, больш аўтаномны спосаб, то бок фіксаваліся такія народныя назвы, то паступова да сучаснасці ўжо дамінуе інстытуцыянальны. Так, напрыклад, цікава, што у 19 стагоддзі такія назвы вуліц, як Александраўская, Захараўская, Мікалаеўская, былі дадзены гараджанамі, а не ўладамі, а потым ужо зафіксаваны былі пісьмова. Ну, калі хто не ведае, Захараўская вуліца, наколькі я памятаю, гэта яна палягала на месцы, можна так сказаць, цяперашняга праспекту Незалежнасці, то бок у сэрцы Мінска. Нават была ў нас кніга такая у 2 тамах, вялікая галоўная вуліца Мінску. Вельмі цікава. Аўтар азначае, што важнейшымі фактарамі, якія ўплывалі на урбанімію Мінска ва ўказаны перыяд, былі сацыяльна-эканамічны і грамадска-палітычны. Што гэта значыць? У 19 стагоддзі пачалі расці колькасць фальваркаў і ўрочышчаў, пачалася урбанізацыя, і гэта прывяло да росту колькасці вуліц, слабод і прадмесцяў у Мінску. Але важнейшую ролю адыгралі менавіта грамадска-палітычныя змены, паўстанні, войны і рэвалюцыі. Так, першым такой фактарам было рэакцыя расійскай імперыі на паўстанне 1863-64 году. Потым вельмі паўплывала Першая сусветная вайна, і так, напрыклад, Пецярбургская вуліца была перейменавана ў Петраградскую. Натуральна, у 17-22 годзе адбылася карэнная трансфармацыя урбанімнай сістэмы, таму што прыйшла савецкая ўлада, назвы гарадскіх аб'ектаў павінны былі адпавядаць савецкай ідэалогіі. Гэта працягвалася на працягу ўсяго савецкага перыяду. Пасля Другой сусветнай вайны шмат назваў атрымалі ў гонар, так бы мовіць, індустрыялізацыі, пасёлак аўтазавода, велазавода, трактаразаводскі пасёлак, паўплываў культ асобы Сталіна, напрыклад, быў праспект Сталіна, вуліца Сталіна. Падчас брежнеўскага застою даваліся назвы ў гонар Прытыцкага, Сурганава, Машэрава і гэтак далей. Таксама ўплывалі на назвы гарадскіх аб'ектаў этнарэлігійны прынцып. Так, былі назвы вуліц Васкрасенская, Ляхаўка, Татарская, Слабада, Юраўская, Хрышчэнская, то бок залежала ад таго, які культавы аб'ект знаходзіўся ў гэтым месцы, альбо хто там жыў. Татары, напрыклад, жылі. Маглі назвы адлюстроўваць асаблівасці ландшафту і тапаграфію мясцовых. Залатая горка, круты бераг, сухая, турэмная. Маглі называць аб'екты па геаграфічным прынцыпе. Напрыклад, Бабруйская вуліца, Кальварыйская, Лошыцкая, Ненігская і гэтак далей. У 19 стагоддзі з'явіліся назвы вуліц, якія адпавядалі прафесіям мінчан. Бондараўская, інвалідная, кандуктарская, рамізная, фельчарская. Маглі быць проста прыгожыя пагучанні, такія як класная, красная вуліца, прыгожа, слаўны і гэтак далей. Альбо нават маглі быць вуліцы па назве нейкіх жыхароў альбо па імя прозвішчу. Тыя ж Александраўская, Захараўская, Мікалаеўская, Пушкінская і гэтак далей. Карацей кажучы, вельмі цікавая работа. Я думаю, яна будзе вельмі карысная усім, хто цікавіцца гісторыяй гораду Мінску, краяведам, жыхарам гораду, канешне, гідам-экскурсаводам і гісторыкам, якім трэба вызначыць геаграфічна, лакальна, дзе што знаходзілася. То бок, як называўся той ці іншы аб'ект у розныя перыяды часу. Добры шлях, спадзяюся, што дысертацыя паспяхова будзе абаронена і зацверджана вышэйшай атэстацыйнай камісіяй Беларусі.
У той жа дзень 18 чэрвеня у Інстытуце гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук адбудзецца абарона яшчэ адной кандыдацкай дысертацыі. Кіенка Дмітрий Геннадьевич. Тэма дысертацыі «Авиация Белорусского западного особого военного округа накануне и в начальный период Великой Отечественной войны сентябрь 1939 июль 1941 года». Вельмі цікавая работа, будзе цікава ўсіх, хто нероўна дыхае да гісторыі Великай Отечественной войны. Работа носіць выразны военно-гістарычны кірунак. Гэта менавіта военная гісторыя. Калі коротка гаварыць пра высновы, то я працытавала апошні абзац выснову аўтарэферата. Для авіяцыі округа катастрафічнае развіццё падзей чэрвеня 1941 года аказалось не разгромом, а паражэннем. Сухапутныя часткі і злучэнні округа коштам свайго жыцця далі магчымасць авіяцыі эвакуацыі на ўсход у той час, як яны пагібалі, чакаючы дапамогі з неба. Такім чынам, дысертацыя разглядае прычыны, па якіх авіяцыя не змагла эфектыўна выконваць свае задачы падчас першага этапу Великай Отечественной войны. І тут шмат прычын. Аўтар адзначае, што баяздольнасць памежных авіяпалкоў абумоўлівалася магчымасцю ўдзелу ў баявых дзеяннях толькі ад 1/3 да 1/2 часткі лётнага складу. Палкі не маглі выконваць баявыя задачы на неабходным узроўні. Тут таксама шмат прычын, і тое, што мяжа была перанесена на шмат далей, і немагчыма было адбудаваць інфраструктуру, і невопытнасць лётнага складу, і гэтак далей. Але аўтар таксама адзначае, што к канцу першага дня вайны ні ў аднаго з бакоў не было упэўненасці у паспяховасці сваіх дзеянняў. Нямецкі бок быў упэўнены, што змог нанесці праціўніку істотныя страты. У той жа час яны не малі вычарпальную інфармацыю о маштабах гэтых стратаў. Савецкі бок не усведамляў маштабаў стратаў, таму што не было інфармацыі з месцаў. Ён разлічваў на тыя сілы, якіх ужо не было. І такім чынам асноўнай прычынай стратаў памежных авіядывізій сталі не столькі удары па аэрадромам і страты ў воздушных баях, колькі дэзарганізацыя кіравання. Штабы дывізій у межах сваіх зон адказнасці спрабавалі ажыццяўляць манёўры сваімі сіламі, аднак прамога загаду на вывад войск на ўсход ніхто не даваў. Вельмі цікавая работа. Спадзяюся, абарона будзе паспяховай. Добры шлях. 30 мая 2025 году у БДУ адбылася абарона доктарскай дысертацыі на атрыманне вучонай ступені доктара філалагічных навук па спецыяльнасці фалькларыстыка Шэйбак Настасіі Анатольевны. Тэма беларускі ваенны фальклор 20 стагоддзя. Эвалюцыя, міфасемантыка, спецыфіка мастацкага дыскурсу. Вельмі цікавая работа. Я нават аўтарэфератам ажно зачыталася. І сярод высноваў я не буду пераказваць усе, тому што тут шмат цікавага. Калі ласка, калі вас зацікавіла, пачытайце аўтарэферат і публікацыі аўтаркі, але адзначу наступнае. Па-першае, адзначу, што аўтарка піша пра паходжанне ваеннага фальклору. Яна даказвае, што найбольш раннія песенныя матывы і сюжэты, якую фарміруюць у беларускім фальклоры вобразы салдата, служывага чалавека, вайсковай службы і вайны, засвоены з казацкай 16-17 стагоддзя, рускай рэкруцкай, салдацкай песень і рэпертуару рэгулярнай арміі Расійскай імперыі 19 стагоддзя. То бок яны трактуюцца як устойліва засвоеныя запазычанні. І для стварэння аўтэнтычнага беларускага салдацкага фальклору, салдацкай песні перадумоваў не сфарміравалася, бо беларускае сялянства да 19 стагоддзя у большасці сваёй не несла вайсковага абавязку. А вось 19 стагоддзя з'яўляецца цэлы жанр песні рэкрута, матывы трагічнай долі рэкрута, развітання яго з сям'ёй, смерці салдата на полі бою і гэтак далей. Што яшчэ цікавага? У сувязі з тым, што ў 19 стагоддзі становіцца даволі выразнай ваенная прысутнасць у заходніх губерніях,
то бок беларускай губерніі. У рэгулярнай расійскай арміі быў распаўсюджаны такі салдацкі тэатр, такая паратэатральная з'ява, якую санкцыянавалі улады, якая прадаўжала традыцыі рускага народнага тэатру. І вось гэтыя ваенныя салдацкія тэатры, яны ў асноўным дэманстравалі камедыйны сюжэт пра цара Максіміліяна і яго непакорнага сына Адольку. Ну і плюс розныя сцэнкі, ўставкі песеннага літаратурнага зместу. Былі таксама іншыя дзеі, такія як маскарад, трон, лодка, разбойнікі і гэтак далей. І такім чынам вось гэтыя народныя драмы, яны распаўсюджваліся не толькі ў войску, але на флоце, у рабочым, гарадскім асяроддзі. І яны праніклі непасрэдна ў, скажем так, фальклорную традыцыю. Так, аўтарка адзначае, што калядны абыход пад назвай цары альбо калядныя цары, якія бытуе у вёсцы Семі Жывакапыльскага раёна Мінскай вобласці, як бы паходзіць менавіта з гэтай практыкі вайсковых абыходаў, такіх тэатралізаваных, з практыкі вось гэтай народнай драмы. Аб чым сведчаць розныя там прыклады. Больш таго, аўтарка лічыць, што традыцыя шадравання конікі ў Давыдгарадку Столінскага раёна таксама паходзіць ад гэтых вайсковых абыходаў і звязана з вайсковай службай. Аб чым сведчыць галоўны персанаж салдат на кані, музычныя сігнальныя інструменты, ну і галоўная песня конікаў. Шчадроўка з разгорнутым баладным матывам «Воін гаворыць са сваім канём». Вось такая цікавая штука. Так, што тычыцца 20-го стагоддзя, то калі казаць пра 20-е стагоддзе, тут, канечне, галоўны перыяд гэта Вялікая Айчынная вайна, і аўтарка паказвае наступнае. Падчас Вялікай Айчыннай вайны стаў такім фальклорным героем Канстанцін Заслонаў, аршанскі падпольшчык, дядя Костя. І яна даказвае, што вось сюжэт пра Заслонава, сюжэт партызанскі камандзір дзейнічаў у нямецкім тыле, ён мае генетычную сувязь з гістарычнымі паданнямі пра вайну 1812 году. Сюжэт Платаў. Платаў гэта фалькларызаваны вобраз расійскага дзеяча, атамана данскога казацкага войска Мацвея Платава. Сюжэт Платаў як непазнаны госць у француза. І у сваю чаргу гэта адсылка да больш ранніх эпічных сюжэтаў. Такім чынам адбываецца тэкстуалізацыя архетыпа героя, яго праекцыя народнага заступніка. Хачу працытаваць фальклорны тэкст пра Канстанціна Заслонава. Напэўна, гэта песня нейкая. Дядя Костя, командир Заслону, говорил ребятам, все пустяк, податку спущайте эшелоны. Вот громить фашистов нужно так. Вельмі класна. Што тычыцца іншых элементаў фальклору падчас Вялікай Айчыннай вайны, то аўтарка азначае засцерагальныя практыкі розныя, напрыклад, хаджэнне хлеба. Практыка выпякання, распаўсюджання хлеба пад назвай хаджэнне хлеба. Таксама она азначае розныя уяўленні, розныя прыкметы і павер'і, аповеды пра знакі прадвеснікі бедства, знакі бяды так званыя. Знакамі бяды, напрыклад, маглі лічыцца небесныя знакі, там зацьменне сонца, трансфармацыі прадметаў хрысціянскага культу, адкрыццё святых крыніц, абнаўленне абразоў і так далей, сустрэча з рознымі веснікамі, пасланнікамі з іншасвету, ну і прыход розных істот, якія звязаны з нейкімі хтанічнымі рэчамі, напрыклад, нашэсце пацукоў, паразітаў нейкіх, ну і так далей. Але былі знакі і прадвеснікі добрага. Так, напрыклад, ва ўсходнім Палесе ў 45-46 годзе зафіксаваны сюжэт бой пеўняў, што, маўляў, бачылі, што біліся пеўні, чорны і белы, вось белыя гэта нашы, а чорны гэта немцы. Ну і тут насамрэч можна шмат яшчэ расказваць і чытаць. Я вам рэкамендую азнаёміцца як мінімум з аўтарэфератам. Ну і спадзяюся, што зацверджанне дысертацыі вышэйшай атэстацыйнай камісіі адбудзецца паспяхова. А цяпер перайдзем да канферэнцыі. Натуральна, канферэнцыі праходзіць шмат, але я хацела б адзначыць дзве, якія здаліся мне вельмі цікавымі. 15-17 мая 25 году адбыўся 4-й міжнародны форум даследчыкаў беларускай казкі і міфалогіі. І тут вельмі шмат было цікавых дакладаў. Даволі вялікая колькасць гэтых дакладаў
тычыцца ў большай ступені мовазнаўства, такой філалогіі, у чым я не зусім кампетэнтна, нават зусім не кампетэнтна, але была секцыя вельмі цікавая, якая называецца беларуская міфалогія ад аўтэнтыкі да містыфікацыі. І тут цэлы шэраг цікавых дакладаў прадстаўлены ў праграме. Напрыклад, вам вядомы па падкасту Дмітрый Скварчэўскі прадставіў даклад «Сучасныя студэнцкія фальсіфікацыі беларускай міфалогіі». Альбо таксама цікавы даклад можна адзначыць Таццяны Васільевны Валодзінай «Гнеў дэмана. Міфалогія і сацыярэгулятыўныя практыкі». Ну і гэтак далей. Насамрэч, я спадзяюся, што зборнік дакладаў, можа быць, матэрыялу гэтай канферэнцыі будзе апублікаваны і кожны зможа з ім азнаёміцца. Ну, альбо нейкія вынікі гэтых даследаванняў будуць апублікаваны ў часопісе «Беларускі фальклор». Акрамя таго, гэта канферэнцыя цікавая тым, што на ёй штогод праводзіцца дзіцячы конкурс распавядальнікаў казак, скажем так, і дзе могуць паўдзельнічаць усе дзеці. Гэта конкурс будзе, я спадзяюся, і ў наступным годзе, і канферэнцыя будзе ў наступным годзе таксама, то сачыце за навінамі і не прапусціце, калі у вас ёсць дзеці, паўдзельнічаць у такім цікавым конкурсе. 14-16 мая 2025 году праходзіла міжнародная навукова-практычная канферэнцыя «Вынікі археалагічных даследаванняў на тэрыторыі Беларусі ў 2024 годзе». Гэта канферэнцыя таксама праходзіць штогод і прадстаўляе вынікі таго, што накапалі нашы археолагі за ранейшы год. У мяне ёсць зборнік тэзісаў дакладаў гэтай канферэнцыі і азнаёміўшыся і з праграмай канферэнцыі, з тэзісамі дакладаў, трэба сказаць, што у нас, канечне, археолагі працуюць шмат і капаюць шмат і вельмі шмат чаго цікавага знаходзяць. Немагчыма вам пераказаць усё самае цікавае, што змяшчаецца на 92 старонках праграмы і тэзісаў дакладаў, а таму у апісанні будзе спасылка на гэты дакумент. Можаце пачытаць самастойна. Але самае галоўнае, вы можаце паўдзельнічаць у раскопках, каб пра знаходкі, да якіх вы прыклалі руку, расказалі ў наступным годзе, у наступным маі на канферэнцыі пра вынікі 2025 году. Якія экспедыцыі набіраюць валанцёраў проста цяпер, слухайце далей. Экспедыцыя «Асавец» 2025 год. Пад кіраўніцтвам Міхася Чарняўскага, які вам вядомы па нашаму падкасту таксама, будуць капаць крывіцкі тарфянік. Экспедыцыя будзе праходзіць 28 ліпеня па 10 жніўня. Запісацца можна праз Google форму на сайце «Асавец Бай». Там будуць і падрабязнасці гэтай экспедыцыі. Спасылка будзе ў апісанні. Экспедыцыя Палатыда. Кіраўнік Марат Клімаў. Экспедыцыя даследуе берагі Дзвіны і будуць капаць паселішча эпохі вікінгаў. Экспедыцыя мае сямейны фармат, то бок можна з дзецьмі. Праходзіць будзе з 26 ліпеня па 10 жніўня. Запіс на сумоўе праз e-mail palatida@mail.ru таксама будзе ў апісанні. Гэта экспедыцыя ўжо пачалася, але, можа, вы яшчэ паспееце паўдзельнічаць. Гісторыка-культура-музей-запаведнік Заслаўе запрашае валанцёраў. Экспедыцыя з 3 чэрвеня па 30 чэрвеня капаюць гарадзішча Вал у Заслаўі. Запіс па тэлефоне кіраўніка Івана Владзіміровича Спірына. Таксама ў апісанні будзе гэты тэлефон. Адказы на ваши пытанні. Ну, власна кажучы, пытанне было адно: як прайшла абарона ў Мазарчука, бо словы Ігора Арэставіча Євтухова былі гнятлівыя. Я была на абароне доктарскай дысертацыі Дмітрія Валерійовича Мазарчука, але я там пабыла літаральна 2 гадзінкі, ну так бы мой да сярэдзіны. Не чула словы Євтухова, але наколькі я была на абаронах, у тым ліку на сваёй, Ігор Арэставіч заўсёды даволі крытычна выказваецца. І гэта нармальна, таму што на ўсіх этапах, калі вы абараняеце дысертацыю, неважна доктарская або кандыдацкая, вас павінны крытыкаваць. Калі вы выносіце дысертацыю на паседжанні кафедры, вас крытыкуюць. Калі ідзе абмеркаванне, так званы навукова-метадычны семінар,
наколькі я памятаю, называецца гэта на ўзроўні інстытуту альбо факультэта, вас таксама крытыкуюць. І тым больш на паседжанні савета вас таксама павінны крытыкаваць. Гэта нармальна. Гэта задача ўсіх гэтых установаў, таму што менавіта праз крытыку выкрысталёўваецца годнасць вашай дысертацыі, скажем, годнасць вашай працы. Таму што калі вас усе будуць хваліць, гэта вельмі проста прапусціць нешта неякаснае. Калі вас усе хваляць, гэта значыць ніхто нічога не чытаў, умоўна кажучы. Так? Таму ўражанне гнятлівае, гэта нічога страшнага тут няма. Врэшце рэшт, вы, калі абараняецеся, вы павінны ўмець адказваць на любое пытанне, нават якое выглядае суперкрытычна. Нават калі вам скажуць, што ваша работа нічога не вартая па гэтаму, вы павінны адказаць умець так, што вартая па гэтаму, аргументавана. Калі казаць пра вынікі, то, наколькі я ведаю, па выніку савет адзінагалосна прагаласаваў за абарону, і цяпер засталося дачакацца рашэння вышэйшай атэстацыйнай камісіі. Чакаем. І яшчэ адна невялікая рубрыка навіны падкасту. У маі быў апублікаваны адзін выпуск, акрамя навіновага, прысвечаны палеагенетыкі беларусаў разам з Вячаславам Леонідовичем Насевічем. Я вельмі рэкамендую вам паслухаць гэты выпуск і пачытаць яго артыкул, спасылка на якой ёсць у апісанні выпуска. У чэрвені я планую апублікаваць яшчэ 2 выпускі, а потым я планую летні перапынак і восенню пачнем новы сезон. Навіновыя выпускі летам я ўсё ж такі планую выпускаць, невялічкія, такія лайтовыя, але вось менавіта сустрэчы, інтэрв'ю, беседы толькі ўжо восенню працягнем. На гэтым усё. Дзякуй, што слухалі навіны. Спадзяюся, вам было цікава. Ставьте лайки, пишите комменты. Я стараюсь все читать, все отказывать. Калі вам есть пытанні, таксама задавайте. И до новых сустрэч. Пакуль.